Кніга роду, раздзел 29. І, выправіўшыся, прыйшоў Якуб у зямлю сыноў усходу. І ўбачыў там студню ў полі, а таксама 3 статкі авечак, якія ляжалі каля яе, бо з яе паілі жывёлу, а вусце студні было прыкрыта вялікім каменем. І быў звычай, што калі збіраліся ўсе авечкі, то адпіхівалі камень і па напаенні статкаў зноў ускладалі на вусце студні. І звярнуўся ён да пастухоў: «Браты, адкуль вы?» Яны адказалі: «З Харана». Запытаўся ён іх: «А ці ведаеце Лабана, сына Нахора?» Яны адказалі: «Ведаем». «Ці здаровы ён?» пытаецца. «Здаровы», адказваюць. А вось і дачка яго Ракель прыйшла са статкам. І сказаў ён: «Яшчэ многа дня застаецца, і не час зганяць статкі. Дайце піць авечкам і зноў завядзіце іх на выган». Яны ж сказалі: «Не можам, пакуль не збярэцца ўся жывёла, і тады адсунем камень ад вусця студні, каб напаіць статкі». Калі так Якуб з імі размаўляў, вось Ракель падышла з авечкамі бацькі свайго, бо яна сама пасвіла статак. І калі Якуб убачыў Ракель, дачку Лабана, брата маці сваёй, а таксама авечак Лабана, брата маці сваёй, падышоў, адсунуў камень ад вусця студні і напаіў статак Лабана, брата маці сваёй. Потым Якуб пацалаваў Ракель і расплакаўся ў голас. І сказаў ёй, што ён сваяк бацькі яе, сын Рэбекі. А яна пабегла і паведаміла бацьку свайму. Той, калі пачуў, што прыйшоў Якуб, сын сястры яго, выбег яму насустрач, абняў яго і пацалаваў, і ўвёў у дом свой. І, пачуўшы пра ўсё, што адбылося, сказаў: «Ты сапраўды косць мая і цела маё». І пасля таго, як Якуб пражыў у яго цэлы месяц, сказаў яму Лабан: «Ці за тое, што ты брат мой, ты мне не задарма будзеш служыць? Скажы, якую плату прымеш?» А меў ён 2 дачкі, імя старэйшай Лія, а малодшая называлася Ракель. Лія на вочы была слабая, а Ракель была складная і мілага выгляду. Якуб, паколькі яе пакахаў, сказаў: «Буду табе служыць за Ракель, дачку тваю малодшую, 7 гадоў». Лабан адказаў: «Лепш табе яе аддам, чым другому чалавеку. Заставайся ў мяне». І служыў Якуб за Ракель 7 гадоў. І здаваліся яму кароткімі дні дзеля вялікай любові. І сказаў ён Лабану: «Прамінуў ужо час, дай мне жонку маю, каб я ўвайшоў да яе». Той, склікаўшы ўсіх людзей мясцовасці на баль, зрабіў вяселле, а вечарам узяў Лію, дачку сваю, і ўвёў да яго, і ён увайшоў да яе. І даў Лабан паслугачку на імя Зільпа для дачкі. Калі развіднела, агледзеўся, што гэта была Лія, і сказаў ён цесцю свайму: «Што ты гэта мне зрабіў? Ці ж не за Ракель я служыў табе? Чаму ты мяне ашукаў?» Лабан адказаў: «У нашай мясцовасці няма звычаю, каб малодшую выдаваць замуж перад старэйшай. Будзь тыдзень з гэтаю, а потым дам табе і другую, за якую, аднак, адслужыш у мяне 7 іншых гадоў». Той пагадзіўся, і калі прайшоў тыдзень, даў яму Лабан дачку сваю Ракель за жонку. Ён даў ёй паслугачкаю Більгу. І Якуб увайшоў таксама да Ракелі і кахаў яе болей, чым Лію. І служыў ён у яго яшчэ 7 гадоў. А Господ, бачачы, што пагарджаў Ліі, адкрыў яе ў лонне, а Ракель была няплоднай. І Лія пачала і нарадзіла сына і дала яму імя Рубен, кажучы: «Убачыў Господ маё ўпакарэнне, цяпер муж мой будзе мяне любіць». А калі зноў пачала і нарадзіла сына, сказала: «Паколькі Господ пачуў, што я занядбана, то даў мне і гэтага», і назвала яго імем Сімеон. Пачала ў 3-й раз і нарадзіла яшчэ сына і сказала: «Ужо цяпер муж мой
прытуліцца да мяне за тое, што я нарадзіла яму 3 сыноў, і таму назвала яго імем Леві. 4 раз пачала і нарадзіла сына, і сказала: «Цяпер я буду славіць Господа», і дзеля таго назвала яго Юда і перастала нараджаць.